Ну что ж, пора. Ну, даволі. Хай цябе Бог беражэ. А дзеткі мае? Хопіць вам. Сядай. Ну ўсё, з Богам. З Богам. Замыкайся тута. Но! Но! Здорово. Здорово. Куда это подались? Да вот едем. Да мястэчка ці далей? У мястэчка, мусіць, заедем, а не, дык паедем далей у Латоку. Трэба адвезці яе. Так, можа, і яблыкаў возьмеш на дарогу? Ці трэба? Згаджайцеся, Дзяніс Яўменавіч. Ну, калі не шкода, давай. Ну, от. Дзякуй. Дык прыгледзься там. Ладно. На. Шчасліва. Дзяніс Яўменавіч, што я хачу спытаць. А па які гэта ордэн учора прыходзіў той чалавек? Мікіта? Так. А? А я нават і не чула, што ў вас ордэн ёсць. Дык ж я таіўся калі са сваім ордэнам. Пра гэта ўсе ведаюць. А які ордэн у вас? Баявы. Вы ваявалі? А цяпер так выпадае, што чалавеку за яго жыццё даводзіцца некалькі разоў ваяваць. Нібыта хто разлічвае. Гэта на маім вяку ўжо каторая вайна з немцамі. Да і ў грамадзянскую давялося паваяваць. Ну, раскажыце. Што расказваць? Вайна, яна і ёсць вайна. Але тады мы хоць не адступалі так. Было, даводзілася адступаць. Але так не адступалі. Но. Клади свае дровы. Ой, ось пашанцавала, дак пашанцавала. Ну, дзякуй. Ой, і не ведаю ўжо, як дзякаваць буду. А што гэта на саве цягнеш? Дык а на чым жа? Но! Адкуль это ж вы? Нешта я вас не пазнаю. З Верамеек. А, дык у вас мой германца яшчэ не было. Не было. Добра ж вам там у лесе. А вам? Ой, да нам. Праўда, германец людзей пакуль не чапае. Жывем, як і раней. Но, но. А ўсё таму, што камендант, здаецца, трапіўся нам талковы. Надоечы нават загадаў даць шанпалов аднаму паліцаю. Васілю Бутрамею. Это ж як яно было. Прыйшоў ён да аднае бабы ў хату, у Зялёнкавічах, Бутрамей гэты, да і забраў гаспадаровы боты. Да не абы якія, а хромавыя. А баба возьми, да і схадзі да каменданта. Так што ж вы думаеце? Дапамог ёй камендант, ей-бо дапамог. Загадаў даць шанпалоў этому Бутрамею. Кажа: «Я з вас рускае свінства выб'ю». А як паспытаў шанпалоў Бутрамей, дык ён бабе ў хату тыя боты сам прынёс назад. Но! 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 Дзяніс Еўменавіч, зірніце. Што будзем рабіць? Не ведаю. Halt! Halt! Wir sehen, wer ist da? Du Mädchen! Du meine Bubchen, Mädchen, hab keine Angst! Du meine, sieh mal, Äpfel weg, weg! Aufgesessen! So, verdammt. Aber schnell, schnell. Haben Sie keine Angst, Fräulein. Die ruhmreichen Soldaten des großen Führers. Pardon, Madame. А тая думала, што адзін немец будзе падобны на ўсіх астатніх. Заезжай за ЗБ. Заезжай. Заходзьце ў хату. Ты гэта іголкі з рук не выпускаеш і цяпер. Заказ. Трэба спяшацца. Чалавек не наш. Поедет скоро. А, ну-ну. Офицер принес. Нехта нараіў яму мяне. Абяцаў заплаціць. Праўда, немец вораг. Як пісалі ў газетах, што кожны бохан хлеба павінен у ягоных руках разарвацца бомбай. Але Вы тут, бачу я, прызвычаіліся ўжо. Ну добра, ты расказвай, што там у цябе, а то мы адразу нейк. Дык навіны ж усе ў вас. Канешне, навін у нас багата у мястэчку. Праўда, не параўнаеш з Крутагор'ем. Райцэнтр усё ж такі. А ты ведаеш, хто стаў начальнікам паліцыі ў Крутагор'і? Ды хто ж яго ведае? Рослаўцава помніш? Таго, што быў дырэктарам маслазавода? Яго, Мікалая Іванавіча. Вось гэта навіны. Нішто сабе. А можа, у яго ад нашых такое заданне было? Стаць на высокую пасаду ў немцаў, каб пасля памагаць сваім. Каму гэта? Сваім? Нам во. Чырвонай арміі. Добра, Денис, ты выкладвай. Што гэта прымусіла цябе прыехаць да нас у такі час? Нават не ведаю, з чаго пачынаць. Проста так не прыехаў бы. Дзяўчыну прывёз у мястэчка. А хто это табе? Ды як табе сказаць? Проста трэба ўладкаваць яе ў мястэчку. У вас жа там сярод лесу цяпер можна спакайней пражыць. Дык яна во. Як і ты, таксама хоча папрацаваць на немцаў. Ну што ж, хай сабе папрацуе. Кліч яе ў хату. Абыдземся пакуль без яе. Нешта я зусім не разумею цябе, Дзяніс. А што тут разумець? Проста дзеўка хоча пасяліцца жыць у мястэчку. Як ведаеш? Бачу, не хочаш. Не хочаш адкрывацца. Але скажы, чаго мне ўсё это каштаваць будзе? Ты ж хочаш, каб я памагаў ёй пасяляцца? Тут у нас сваіх девок даволі. Который дзень з мокрымі хвастамі бегаюць па мястэчку. Па праўдзе, ёсць куды. Яўрэйскія дамы амаль усе пустыя. Афіцеры нямецкія гуляюць там, калі часць, якая ідзе праз мястэчка і спыняецца. Тады яны і шукаюць па мястэчку девок. Ночы напролёт грамафоны не сціхаюць. А цяпер во, твоя бежанка да іх далучыцца. Глядзі. Але калі сама ўжо так захацела, можна і дапамагчы. Адвяду іх хоць зараз за пошту. Ага, няхай у Хоневым доме селіцца. Заходь, заходь, не соромно. А я думаю, гадаю, кто это до нас на коне? Яўменавіч. А что ж вы девку одну покинули на дворы? Во зараз Ганна на стол збярэ. Яно хоць обедаць можа і рана. Але, як казаў мой Гірша, обед на обед гэта не тое, што палка на палку. Твой Гірша, бачу, на ўсё жыццё навуку табе даў. Ганна, А? можа, возьмем до сябе жительку? Няхай будзе так, як дамовіліся, тым больш, што дамы ў мястэчку, сам кажаш, засталіся без гаспадароў, можа заняць які-небудзь. У цябе, Денис, як я пагляджу, дык всё дужа проста выходзіць. Ці ж чалавеку для жыцця аднаго пустога дома хопіць? Нешта ж есці трэба і спаць на нечым трэба. Дык у мяне грошы ёсць. Добра, што грошы. Але чаго яны цяпер будуць вартыя? На першым часе хопіць таго, што дала Марфа. Потым яшчэ падкінем. Дык, Денис, и правда, хай она застаецца у нас. Няхай робяць, як знаюць. Сядай, сядай, не устыдайся. Яўменавіч, ну рассказывай, як там Марфа твоя жыве? А? Жыве памаленьку. Немцаў у вас яшчэ няма. Няма. Але паліцэйскага ўжо маем. Затое у нас цэлая плойма. Ах, боже, боже. Сёння ў Бабінавічах бабы мусіць толькі і робяць, што памінаюць Господа Бога. Спахапіліся. Праз колькі гадоў ужо здавалася, што не патрэбны ён зусім. Ага, непатрэбны. Каб ты бачыў, як бабы беглі ў царкву, калі адчынілі. Як цалавалі ўсё. Ах, боже мой, боже. Ой, Яўменавіч, раз уже грэшным часам пра Бога ўспомнілі, зрабі ласку. Адыдзі, ну. Перадай ты сваёй Марфе гэта пісьмо. Что это? Гэта святое пісьмо. І перадаецца па залатым ланцугу. Гэта што, ў царкве сёння раздавалі? Не ў царкве, а дадому прынеслі, яшчэ надоечы. На што? Значыць, ёсць на што? Дык ты ўжо аддай пісьмо Марфе, Еўменавіч. Ты не думай, тут усё добра напісана. Значыць, дзве труны. Адна чырвоная, трэба чытаць наша, савецкая, а другая чорная, іхняя, германская. Дык германская, як стаяла, так і стаіць. А наша чырвоная расцвітае кветкамі. Гэта значыць, нам усё добра будзе. Праўда, наша стаіць уся ў крыві. Вядома ж, чырвоная. Але напісана, што ажываюць кветкі на ёй. Значыць, нашы немцаў адолеюць. І это святы знак, каб людзі ведалі, што цяпер і Бог за нас стаіць. А што Марфа павінна рабіць з гэтым пісьмом? Кожны, каму трапіць гэта пісьмо, павінен яго перапісаць чысценька і другому перадаць. Вось. А што, і мужчыны павінны перапісваць? Гэтага ўжо не дачакаюцца ад вас ні Бог, ні людзі. Дык перадай, Дзяніс. Добра. Не ведаю, што з гэтага будзе, а перадаць перадам. Хадзем, мілая, дапаможаш на стол сабраць. Хадзем. У вас, кажуць, новая ўлада нават калгас не зачапіла. Гэта яшчэ што? І старшыню таго самага пакінула. Так што рыхтуйся і ты, калі чубара няма ў верамейках. Казалі, што немцы супраць калгасаў будуць, а цяпер выходзіць. Выходзіць, што калгасы немцам не замінае. Я таксама на іх месцы не разганяў бы калгасаў. Немцы яны хоць і на машынах, але таксама жывыя. А з Германіі сюды не навозішся. Вось яны і надумаліся пакарыстацца нашым. І што далей? Допустим, немцы разгоняць калгасы. Дарэчы, мужыкі нашы таксама не супраць, каб поле перамерыць зноў на палосы. Камендант іх адгаварыў. Што яму нашы палосы? Мужыкі збяруць ураджай ды схаваюць. Паспрабуй тады адбяры ў іх хлеб. Яно то можна і адабраць. На то ў немцаў цяпер і сіла. Аднак колькі яе на это спатрэбіцца. Вось. Вот яны і надумалі. Няхай мужыкі жнуць і малоцяць, як і раней. А калі звязуць збожжа ў свірны, можна распарадзіцца ім па-свойму. Тады і па засеках не трэба будзе лазіць, і зброю прымяняць. Не, немец сваю выгаду не ўпусціць. Калгасы яны не крануць. Не. Памяняюць толькі назву. Бывай. Бывай здоров. Но. Но. Бывай. Ага. Стой! Ну что, не признал меня Зазыба? Прызнаў, право Жаватоўскі. Як цябе не прызнаць? Цяпер у цябе ўсе ведаюць. Куда ездил? Племенніцу вазіў у латоку. А, теперь а меня повезешь, у Верамейки. То сядай. И не зараз. Нечто до коменданта зазірнуць трэба. Пачакай меня тут. На. На. Ты што это? Антыхрыст! У боскі храм са зброяй. Зараз жа вон адгэтуль. Каб і нагі тут тваёй не было. Ты сам я яшчэ святару паскаржуся. Знойдуць на цябе ўправу. Это табе не пры бальшавіках. Ты чего ты попёрся, а? Ты ж коммунист. Па-першае, я цяпер беспартыйны. Ну не трэба. Не трэба передо мной вылузвацца. Ты ж коммунист. Дарэмна, дарэмна за сына тебе с партии вычистили. Ты ж коммунист. Я ж тебе наскрозь бачу. Ну нічога, скоро усе камуністы, што ў воласці ёсць, будуць абавязкова рэгістрацыю праходзіць у камендатуры. Цябе гэта таксама не мяне. Не важно, што ў цябе билет адабралі. Давай паганяй. На. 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 Так. Вырастить, вырастили урожай. А без хлеба можем застаться сёлета. Факт. Ага. Зроблены полный расклад. На всю волость. И у нас, и у Бабиновичах. Теперь колгасы делить не будут. Факт. Так что, Зазыба, твои коммунисты скинули тебе со старшини, а немцы могут поставить. А ты сам чем не старшыня? А на что? Мне и так не благо. Вот наберу полицейских, стан организую вёсцы. Комендант лічыць гэта адной з галоўных задач. Ну, думаю, Роман Сёмочкин пойдзе. Можа, Сілка Хрупчик. Ён жа аднарукі. Нічога, спатрэбіцца. Вот что. Мы тут с тобой одни, и ты со зброяю, я нет, так что. Вот что я хочу тебе сказать, як уже едем мы разом. Дарэмна ты так лезешь у пятлю, да яшчэ сваёй ахвотай з гэтым паліцайствам сваім. Няма чаго мяне шкадаваць. Тым больш пагражаць. Ведаеш, Зазыба, чаму ты такі жывучы? Цябе топяць, топяць. А ты ўсплываеш. І таму, што ты ніколі не быў сапраўдным камуністам. Цябе не зразумець. Адзін раз ты кажаш, што я сапраўдны камуніст, і не было ёсць. Нават пагражаеш на перапіс нейкі павесці. Другі раз усё наадварот. Не, сапраўдны камуніст — гэта Чубар. А ты ніколі не быў сапраўдным камуністам. Ты перш чым зрабіць што, 10 разоў азірнешся. Дык ты мяне хваліш ці ганіш? Не, ты не прыкідвайся, не прыкідвайся. Тут усё прасцей за параную рэпу. Я вас, верамейкаўцаў, во як за гэтыя гады нагледзеўся. Кругом на людзях аж до скуры дымілася, а з вас ніводнага валаска не зляцела. Маліся Богу, што вам Чубара позна прыслалі. А ён не такі, як ты. Факт. Ён бы кожнага шкадаваць не стаў. Думаеш, я не ведаю, што я цябе крануць не магу? Ведаю. Паспрабуй толькі крані. Ворагаў сабе нажывеш. Падай у кожнай хаце. Вось слухаў я цябе і жахаўся. Ды што ты пра мяне ведаеш? А можа, я не той, кім цябе паказваў? Ну, калі паказваў, дык умела. Нездарма цябе ў вёсцы прынялі як чалавека. Нават ні разу не упікнулі, што чужы, з чужога краю прыйшоў. Да на чужую гаспадарку. Дарма ты так пра мяне, зазыба, дарма. Гэта я парашчыну гаспадарку падняў. У калгас адным з першых уступіў. Тьфу! Чужая душа пацёмкі. Но! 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 Эх, хлопцы, у нас яшчэ ўсяго столькі многа, што наўрад ці адолеем это адны. Можа, паклічам каго-небудзь. О, а можа, следна Сілку Хрупчыка? А навошта Сілка тут? Дык. А чаго, Мікіта? А чаму б нам не паклікаць Сіланція? Параска па яго сходзіць. Параска, А. пакліч Сіланція. Ну, Мікіта, ну чаго засумаваў? Давай! Я який-то. О, лёгкі на ўспамін. О! Ну, Сіланцій, ты проста нюхам чуеш, што ў нас Сілка! тут. Давай! Сядай! Вось. Давай шклянку. Ну? Будзьма. Я это у праўленне хацеў, а потым падумаў. Даймо да вас зайду пакуль. Правільна падумаў, правільна. Конечно. Ну і што там у праўленні? Зазыба чагосьці збірае праўленцаў у канторы. І нашы мужыкі некаторыя туды падаліся. Цікава, цікава. Так. Так. Праўда, сянні Зазыба ездзіў кудысьці. Следна, можа, м? Ну, ездзіць-то ён ездзіў, але ні слова не сказаў, што ён праўленне надумаў сабраць. А што вы з ім? Разам ехалі? Я яго ў Бабінавічах сустрэў. Племянніцу сваю вазіў у латоку. А ты ўсё ведаеш. Цыц! Баба моя, як ты таго, казала. О! Ну, калі баба, тады, канешне. У бабы тваёй вочы як у савы. Угу. Яна, следовательно, і ноччу бачыць. Так, моя баба ноччу і Пачакай пра сваю бабу, пачакай. Няхай сабе праўленцы радзяцца, а нам спяшацца няма чаго. Хоць, уласна, што гэта гавару я. А мы зробім іначай. Мы пашлём нашага прадстаўніка туды. Добра. Вось гэта Не лезь, добра. Не лезь ты. Ты пойдешь. Мы пошлем Силку Хрупчика. Силка нет. Не-не-не, Силка разумная. Тихо. Не-не, ты Тихо! пойдешь, ты пойдешь. Тихо. Ты пойдешь, Микита, ты. Это чему ж? Ты. Ты пойдешь. Давайте. Давай. Эх ты, Давай. таго, калі трэба. Ты глядзі, каб слухаў усё. На абодва вухі. Так. Ён згодны. Я зразумеў, што ты згодны. Мікіта, давай. Следовательно. Давай. Ну, давай. Сам ты два вухи. Эх ты, Трымай, Сілантій. Давайте. Ну, Але ж і вечар сянні. Я-то Чубар любіў такімі вечарамі за ваколіцу хадзіць. Успомніла. Чаго і ржэш, дурань? Кажу, вспомніла? Ой, Прыемнае заўсёды прыемна ўспамінаць. Але скажу праўду. Калі летась палявым сторажам быў, пану з Чубарам ніколі не бачыў. Это як на духу. Другія хадзілі, а яе не бачыў. А навошта ёй за вёску хадзіць, калі у яе ў распараджэнні цэлы свіран? На збожжа яно нават зручней, чым на сене. Это ты таму, мабыць, так гаворыш, што сам не паспытаў на тым збожжы. А то і на другі б дзень з портак сыпалася. Адпусціў бы ты мяне дамоў, дзядзька Дзяніс. Хрыстом Богом прашу. А то я нават не ведаю, як малыя мае. А? Нешта і праўда няма Сідара. Дык ён, можа, і не прыйдзе. Павінен прыйсці. Я ж не так, я яму паперку напісаў. А можа, без Сідара пачнем? Пачакаем яшчэ трошкі. Няхай хлопец хрысціянін вернецца, тады будзем пэўна ведаць. Во! А ведаеце, каго я сустрэў сенні? Каго? Кулака таго з Гончы. Яго з усёй сям'ёй некалі вывезлі. Каго сустрэў? Ну, гэтага. Да, мабыць, Шкроба. Во-во! Самога ці сына? У яго ж сын быў сямей. Самога. Самога? Ага. Пытае мяне. Ты даўно ў Гончы быў? Недавно, кажу. Ну, як там справы, пытае? Як і ўсюды, кажу. А ён мне тады і кажа: пайду со сваімі крыўдзіцелямі разлічуся. Ой-ой. Ну і час пайшоў. З кулакамі етамі таксама. Денису дзякуй кажы. Праз яго ў нас раскулачаных не было. Пры чым тут Зазыба? У нас і па праўдзе ніякіх кулакоў не было. Ну-ну, не кажы. Калі б у той час да замест Зазыбы старшынёй хто іншы быў, дык знайшліся бы ў нас кулакі. Ага. Як у другіх месцах. Там, калі спатрэбілася, так незгаворлівыя сераднякі за кулакоў сышлі. Аба аднаасобнікаў было менш. А як па мне, дык яно і трэба было прыбраць кагось з вёскі, каб спакайней жылося цяпер. І ти тут. І я. І ти. Як бачыш. Як ти того. Мы, бачыш, тут, а вы дзе? А мы... У Брава Жыватоўскага. Так... Хто ж там у вас? Брава Жыватоўскі раз. Ну, гэта мы ведаем, калі гасцюеце ў яго. Роман Сёмушкі два. І пра гэта маглі здагадацца. Сілка Хрупчык. А вось гэта ўжо нешта новае. Яшчэ татарын Ромкаў, што ў Бабінавічах цяпер паліцаем. Прыйшоў у вёску ў госці, не забывае. Роман казаў, што да Ганны начаваць павядзе яго. Эх ты, Ганна, Ганна мала. Няхай толькі малых не напалохаюць. Ну чаго ты? Значыць, цябе яны паслалі сюды. Чаму яны? Сам зайшоў. Не хітруй, Мікіта, прызнавайся. Ай, калі не верыце, я хочу. Нікуды ты не пойдзеш, калі прыйшоў. Сядай во з мужчынамі, пагаворам. Ты нават не здагадваешся, чаго мы сабраліся тут. Ясна, праўленцы ўсе. Сядай. І голас будзеш мець часам чаго. О, калі так, трэба. Я як ты таго. Цябе чакаць, дык хутчэй жабу ў кулігаю пугаю гнаць. Тут часам і не думаеш, а клопат цябе сам знойдзе. Это ж моя карова правалілася ў багну ля Святога возера. Дык пакуль выцягнулі, усе вяроўкі пар. Добры вечар. Здороў. Добры вечар. Здороў, нарэшце. Чаго клікаў? Дык вось, дык з калгасам трэба рашаць нешта. А чаму б тады не склікаць агульны сход, калі ўжо дайшло да таго, каб распускаць калгас? Ніхто і не збіраецца яго распускаць. Пытанне аб роспуску мы ставіць не павінны. Іншыя няхай робяць, як знаюць, а мы свайго распускаць не будзем. Падзелім па спісках калгасную маёмасць. Проста будзе лічыцца, што раздалі яе на захаванне да прыходу Чырвонай арміі. А як прыйдуць нашы, дык людзі і вернуць усё. А, так яны табе і панясуць. Я гэтых мужикоў ведаю. Будзеш ты зазыба, як ты таго па дварах бегаць, ды па аброце збіраць назад. Я таксама іх ведаю. Калі ў калгасы ішлі, нічога не ўтойвалі. Дык хто ж? Тады вось што. Вы нам аддасце тое, з чым мы прыйшлі да вас, як далучаліся да калгаса. А мы там самі прыкінем, памяркуем, што да чаго. Ну ты куркуль. Як кажа жыватоўшчык, воўчы дух ад лесу цягне. Вы са сваім жыватоўшчыкам абрабіліся па вушы. А то чаму ж? А во мы пабачым яшчэ, як вы там па сваіх пасёлках абгадзіцеся. А прапанова твая нам не падыходзіць. Гэта чаму ж? Даволі. Таму. Хопіць вам. Не сварыцеся. Парфён праўду кажа. Разам аралі, разам сеялі, разам і жаць павінны, а там заўтра перамераем жыта, ты і пачнем. Сядай, Вахаміч, за стол, пішы. Ага. Спярша пратакол, а тады спісы будзем складаць. Ага. Як пісаць? А так вось і пішы. Ага. Праўленне калгаса на сваім паседжанні. Не спяшайся. Ад сённяшняга числа 1941 года постановила раздать сялянам калгасную маёмасць. У дужках: на захаванне да прыходу Чырвонай арміі. Ага. А вось гэтага пісаць не трэба. Гэта чаму? Не хачу, каб Дзяніс павіс на сасне дзе-небудзь. Так. Парфён праўду кажа. Праўду. Тут памеркаваць трэба. А? Тут сапраўды падумаць трэба. Што тут меркаваць? Дзяніс не падумаў, што прымушае пісаць так. Пратакол такая рэч, у яго нікому не забароніш глянуць. Дужкамі не закрыешся. Кожны ўцяміць, што да чаго. Так. Хаця б той жа камендант. Значыць, Чырвоную армію чакаеце? Хлеб і ўсё такое для іх хаваеце. Пішы, Хаміч, пішы, як я табе кажу. Няма чаго нам у хованкі гуляць. Ты ляні яшчэ ў бутэльку, бо ў нас сёння з Рахімам яшчэ марцовая справа. Ну, следовательно. Сядай. Дык это, глядзі, каб усё. Каб усё у нас у ажуры было. Гляди. Что? Ну, я понимаю. Ну-ну. Што? О, Ганна, у мяне бутэлька ё. Ты прынясі заесці. Чым? Дзе я табе вазьму? А як ты жывеш? Што ў цябе следна і на зуб нечага пакласці? А да мяне прыходзяць са сваёй гарэлкай і са сваёй скваркай. Добра, добра, Ганна. Ну, пагодзь. Ну што ты? Ну ты хоць шклянку прынясі і табе кроплю наллю, так і быць. А там як хочаш. Хочаш — закусывай, а хочаш, следна, не трэба. А я сваю долю дамоў панясу. З Хрысцінай разам і вып'ем. А ён? Мусульманін. Следна, не п'е. Але навучым. Што ён у цябе нейкі? А ты не будь дурніцай. Прывёў табе чалавека, дык не рабенься, а то. Ну, вы ўжо цалуйцеся, мілуйцеся, следна, як і трэба. А я пайшоў дамоў. Ты вось што. Забірай ты свайго Рахіма. Ды каціся да чортавай мацеры. Да ты што, чыстая дурніца. Я ж табе не абы каго прывёў. Рахім жа найпершы чалавек у воласці. Ведаеш бабінавіцкага каменданта Гуфельда? Здаўся мне твой Гуфельд. Гэта ты нядобра так, Ганна. Гэта з ранейшымі начальнікамі. Дык можна? А цяпер каго? Шкадуеш. Да ты мне язык не глытай. Бяры свайго Рахіма і каціся. Не шумі, не шумі, не шумі, Ганна. Ты, следовательно, падумай яшчэ добра. Ён жа табе, якія хочаш падаркі прыносіць будзе. Не патрэбны мне ягоныя падаркі. Стамілася я за дзень. Мне спаць пора. А ты, калі хочаш яго прыстроіць да каго-небудзь, дык вядзі да Хрысціны сваёй. Ну ты! П'яны, п'яны. А шупіш, падла. Ты думала. А ты чаго сядзіш? Чаго зенкі вылупіў? Не чалавек, а ідол нейкі. Ну і сядзі сабе хоць усю ноч. А што ж это ў поле гудзе? Наш Зазыба посол ідзе, добрыя вестачкі нясе. Ты яшчэ ў скокі пусціся. Калі ў нас зажынкі былі, дык ты заўсёды нам гарнец ставіў. І цяпер пастаў, а? Стаў, гарнец. Давай. А гэта хто? Гаврыліха! А, так то ж прывыкла за сваім мужыком, калі старшынёй быў, усюды лезці. Дык і цяпер ёй закону няма. Ой, что ты плетешь, хоть бы посоромилась, язык як помяло. Может быть, не надо. А Гаўрыліха нават дачакацца не можа. А? Я кажу, не магла дачакацца, пакуль дзяліць пачнем. А чаго мне чакаць? Чаго я з імі дачакаюся? Што ўхаплю сярпом, так і маё. Ну, а калі тваё, што на жалаву, ды пападзе каму другому. А чаму я это другому? Мы ж дзяліць зараз усё поле будзем. А калі паласа табе не тута выйдзе? Дык не магу ж я з другімі раўняцца. Вунь дзяцей у мяне плойма цэлая. Ты ж Гаўрыла майго ведаеш, помніш? Дружылі нават. Не хвалюйся, не пакрыўдзім. Гаўрылавых дзяцей не дадзім у крыўду, а ляжаць тут, хадочка, перастань. Няма чаго надрывацца, бо невядома, каму пасабляеш. А я вам так скажу, што нічога лепшага няма, як толькі падушак падзяліць, так і напраўленне рашылі. Ну што, пачнем? Давай, Дзяніс! Зараз паглядзім, следовательно, як вы на сваім праўленні падзялілі ўсё. Падзялілі правільна. Ну тады я... Тады навошта было ў канторы зачыняцца? Падзялілі правільна, дзялілі па душах. Вось гэта добра. Взялі даваенныя спісы і прайшліце па іх ад двара да двара. Это што ж выходзіць? І на тых дзялілі, каго ў верамейках няма, ці што? І на тых. А гэта чаму ж? Да таму, што так справядліва будзе. Ты ідзе справядліва. Адзін будзе хлеб есці, другі зубы на паліцу класці. Ага. Во-во! Гэта ж выходзіць, по-вашаму, у Габкі Лапезавай большая полоска будет, чем у Силки. У Габки три сыны и у Силки три. Три сыны. У Габки Лапезовой муж и у Силки. Жонка Хрупчиха. Так, по-вашему? Ну? Але Силка вы все дома, а Габка одна на дворе засталась. Ты что ты хочешь? Так Габкіны ўсе на вайне, і мужик, і хлопцы. Пра это таксама не варта забываць. Але ж есть, яны не просят у яе. Не-не-не-не-не, следовательно, яны тут нешта не додумали. Конечно, не допёрли, як Додумали. я Силкова правда. Лапезиха после вашей такой дяльбы, яна хлебом раскидываться будет, а Силка будет торбы шить. Конечно. Ну что по душах трэба дзяліць, я там и згодны. Але давать на тыя души, что дома живут? А что? Правильно, правильно. Дзяліць будем так, як рашылі напраўленне. Да якое там правление у вас было? Ты Три чалавек, человека, это не бачите, праўленне. собрались. А ты дзе быў? Я, як ты таго, я, от пры Чубары Калі было. вы лічыце, што намі былі дапушчаны парушэнні, дык збірайце тады ўсіх сюды. Правильно. Будзе вам тут агульны сход і праўленне. А ну, пазаві баб і ўсім скажы, каб сюды ішлі. А гэта навошта, Яўменавіч? Навошта? Гэта ён ляпнуў, як лаптем по луку. Эй, Роман! Ды ён мяне не падсіваючы. Няхай будзе па закону. Хадзіце сюды ўсе. Бабы, ходите сюды! Што ж гэта вы думаеце сабе, мужчыны, а? Няўжо вы думаеце, што нам рабіць няма чаго? А что тебе рабіць без меляшонка? Не твой гэта клопат. Без цябе неяк разбяруся. Ты не лепей паласу давай, а то мне яшчэ па люльку ісці трэба. Бачыш, як не круці, а попросишь дапамогі. Ды не ў цябе ўжо. А і правда, мужчыны, што это вы сабе думаеце сёння, а? Яны во кажуць, што сход калгасны трэба сабраць. А гэта яшчэ навошта? Ну? Не давяраюць праўленню. Ах, не давяраюць. Давяраюць, не давяраюць. Я-то чаму ж? Ды мы на свае вушы чулі, усё правильно было зроблена. Вы лічыце, што правильно, а Силка Хрупчик, што няправільна? Не. Ах, я ты хілка-мылка! Яму хоць урві ты падай! Ах ты! Чаго? Яны тут пазаставаліся ўсе ў вёсцы, дык. Цыц вы, бабы! Пакуль мы з вамі тут таўчэм мак, як камары ў ступе. Жыта сыплецца на зямлю. Гэта ж не звон, яго не пачуеш па ўсёй акрузе. Ну так што? Як будзем дзяліць? Са сходам ці без сходу? Без сходу. Досыць сходаў. А мне ўсё роўна, следовательно. Я вось толькі пагляжу. Колькі вы мне намераеце? Як усім? Як это як усім? А во у мяне чалавек ёсць. Нічога. Пайком получше. У новага бабінавіцкага каменданта. Калі ўжо на Рахіма аддаваць, дык трэба яго паласу кладаўшчыцы прырэзаць. Снедаў, як быццам ён сягоння ў яе. Цыц, баба. Такі карантыш, ды каб дагадзіў нашай Ганне. Не верыцца, каб енты Рахім дачакаўся сняданку ў Ганны. Не такія з нашай вёскі ў яе ў хаце не заседжваліся, ні з Рахімавым носам. Хопіць языком мянціць. Роза, Роза, хадзі сюды. Што гэта Ганны сягоння і праўда не відаць, ты не ведаеш? Не ведаю. Як гэта не ведаеш? Суседзі ж вы. Ты вот што. Пакуль мы да цябе па спіску дойдзем. Схадзі ў вёску, паглядзі, што там. Добра. Хутчэй, хутчэй, Розачка! Туды і назад! Зачитывай списки! Кузьма Прибытков три души, так? Три. Парфен Вершков две души. Две. София! София! Четыре души. Роман Семочкин две души. Иван Падерин четыре души. Ай-яй-яй-яй-яй, у нас чатыры. Бабка! Сивукова! Ну что ты стоишь? Шесть душ! Ну что ты? А у Падубішчах збіраюцца жыта на двары дзяліць. Мяне Зазыба па цябе паслаў. Пашу бы твой Зазыба. Што здарылася? Нічога. А можа, цябе пакрыўдзіў хто? А? Не. Дык чаго тады сядзіш? Зазыба вунь турбуецца. Абыдзецца. Дык што? Што з табой, а? А я думала, што вы... Ты, Сахвея і Дуня в Яшніцу пайшлі. Мужикоў з лагера вызваляць. Так забегаліся сяне з перадзелам етам. А ты бяры серп і пойдзем. І табе паласу далі ўжо. Не, Роза. Никуда я не пойду. Так Зазыба ж наказаў. Ну что? А тое, што я цябе сёння не разумею. Иди, Роза, иди. Иди, адкуль пришла. А я сваю паласу паспею пажаць. Можа, і праўда? Раманаў прыхвасцень, што? Што? Адкуль гэта табе вядома? Ды так. Дык тады і не мялі абы што. Чаго галавой круціш? Ну, то добра. Што за зыбу сказаць? Нічога. Скажы, што прыйду. Можа, трэба што скажы? Не. А дзеці твае дзе? Не ведаю. Можа, таксама ў паддубішча пабеглі. Дык і табе няма чаго сядзець тут адной. Ладно. Ідзі, Роза. Ідзі. Боже мой! За что? Боже мой! За что? Детки мои!